Я замовіла сабе акуляры. Але мне зусім не пасуе гэты колер. Райлі перамотка. Паглядзіце на іх. Я ж нават у школу не магу пайсці ў іх. Мяне ж там проста засцябуць. Добра. Прызнаюся. Я не самая папулярная дзяўчына ў школе. І я не магу рызыкаваць за гэтых дурацкіх акуляраў. І прапанаваць самаму кульнаму хлопцу з класа пайсці са мной на выпускны. Але я гэта зрабіла. Добра, дзядзька, бывай. Прывіт, Джиммі. Оу, Райлі. Райлі, так, прывіт. Я хацела спытаць, ты ўжо ведаеш, з кім пойдзеш на выпускны? Не? Можа, мы маглі б пайсці разам? Калі шчыра, я заняты іншымі справамі. Оу, ну ты ведаеш, я думала, што калі ў цябе пакуль няма з кім... Не, просто у мяне... Не. Ну каму наогул цікавы гэты выпускны? Людзям, якія не могуць тачыць, ды абдымаць адзін аднаго. Я не лепшы, Манюка. Насамрэч мне цікава. Ён сапраўды такі мілаха. Але вы не можаце мяне вінаваціць у тым, што я спрабавала хаця б разок. Ці 5. Прывіт, Джиммі. Райлі. Райлі, так, прывіт. Нам лепш пайсці на выпускны разам. Не. Прывіт, Джиммі. Нам неабходна разам пайсці на выпускны. Не. Ідзі са мной на выпускны! Напэўна, трэба растлумачыць, што адбываецца. У мяне ёсць магчымасць вяртацца ў мінулае. Невялікая справа. Мне трэба сканцэнтравацца, і час пачынае бегчы ў адваротны бок. Мне прасцей, калі побач ёсць гадзіннік. Я магу вяртацца ў мінулае, але не магу апынуцца ў будучыні. Калі я ў мінулым, мне зноўку трэба бачыць, што ўжо са мной адбывалася. Прывітан, Джиммі! О, боже, нам проста неабходна разам схадзіць на выпускны. У цябе кроў з носу. Справа ў тым, што я нікому не распавядала пра гэта. Навошта? Мяне і так шмат хто лічыць не зусім нармальнай. Ну, ладно, не так уж ужо і нікому. Я распавядала пра гэта аднаму чалавеку. Ты запрасіла свайго каханага на выпускны? Не паспела. І? Поўны аблом. Ты можаш вяртацца ў часе, але нельга змяніць нязменнае. Калі б у смерці было дзіця, ім была б Энджела Вон. Пайшла ты, лесбоска! Энджела – гэта нейкая помесь з Дані з пустэльнікам. Мы неяк перасякаліся разам у мінулым годзе, але я не магу сказаць, што я яе ведаю. Спадзяюся, хто-небудзь яе разумее. Мая ўнутраная жанчына хоча вярнуць час і паспрабаваць спыніць тое, што з ёй зараз было і з гэтымі самадайкамі. Але ў мяне ёсць правіла на гэты конт. Так, я лічу, што калі б я хацела, я б магла прадухіліць усе забойствы. Ці выйграваць розныя латарэі і дасылаць грошы афрыканскім дзеткам. Але я не супергеройка. І гэта не мая адказнасць вяртаць час і ўсіх ратаваць. Так жа? Затрымайцеся. Лорд Тревор, пачынайце. Толькі я пачала лічыць, што на сёння хопіць, як... Паненка. Ну так, хлопец апрануты як рыцар сярэднявечча Тревор Каннінгам. Кэп клубу косплеераў. Калекцыянуе розныя грыбы. Ён вельмі цікавы чалавек, насамрэч, але ён мне не вельмі падабаецца. Неяк так. Мне тут вецер надзьмуў, што ён закаханы ўжо пэўны час.
Спадзяюся, ён не запросіць мяне на выпускны. Я буду вельмі ўдзячны, калі ты прымеш маё запрашэнне. Ну, калі больш ніхто не запрашае. Канешне. Напэўна. Пані адказала, канешне, напэўна. Малайца, юху! Нават не думай пра гэта. Гэта адзін з момантаў, які б я не хацеў забыць. Гэта было так мімімішна. Тревор Кеннінгем? Ты сур'ёзна? Кэп косплей клубу? Які збірае розныя віды грыбоў? Ёсць, канешне, шмат прыгожых хлопцаў, але толькі гэта я запрасіў. О, пра выпускны вы маглі б нам дапамагчы з упрыгожваннем нашай залы. Усе адказныя захваралі на птушыны грыб, паходу. Я так не думаю. Я згодна. Райлі? Ок, дзяўчынкі, у мяне ніякіх планаў на сёння. Ну, Джей, калі ты вырашыш прыйсці, у нас усё атрымаецца лепей. Ты ж эксперт у гэтым. Калі я скажу так, ты перастанеш цалаваць мне зад? Так, у спартовай зале сустракаемся, а 4-й Куін таксама абяцаў прыйсці. Куін? Мой стрыечны брат, які толькі прыйшоў у нашу школу, і каб вы ведалі, ён кшталту... А ну, хары там гаманіць, усе бегам на трэк. І бегчы хутка, каб зямная куля закруцілася ў адваротны бок. Я не ведаю, адкуль у мяне гэта. Мне падабаецца марыць, што я нарадзілася ў далёкай-далёкай галактыцы, на ўжо паміраючай планеце, і мае бацькі адправілі мяне на зямлю, як апошнюю надзею выміраючага віду. Але гэтую цікавую гісторыю ўжо нехта ўзяў. Шчыра кажучы, я сірата, і ў мяне з'явіліся бацькі, калі мне было 3. Я не ведаю, што было дагэтуль. Проста падыдзі і паразмаўляй з ім. І на што мне гэта? Ну, ты яго з'ядаеш вачамі ўжо 1,5 гадзіны. Прывіт! О, привіт, Куін! Я пайду на гэтыя танцулькі з Любы. У каго ёсць цыгарэты? О, у нас Джей паліць, так, Джей? Можа, вам сапраўды схадзіць папаліць, а? Паліць! На гэты момант жыццё Джея стала падобна на лав-сторы кліпа Наві «Абдымі мяне». Ну, ён знайшоў сваю гармонію. Які красаша пранеш на выпускны? Ай, ну ладно ўжо, я ж не дурань. Я магу пабачыць, калі адзін хлопец падабаецца іншаму. Я ж не вінавачу цябе, што я прыгажун. Але я яшчэ не вырашыў канчаткова. Спадзяюся, у гэтым годзе ўсё будзе зразумелым. Новае месца, новы я. Ах, ужо гэтыя стэрэатыпы. Ну, што скажаш? Блакітны. Мне пасуе блакітны. Ну як, што? Поўная вясёлка. Ну як жа інакш? Яшчэ? І ён запрасіў мяне на выпускны. Да ладно, я б хацела пераматаць час, каб пабачыць. Не, нават не думай. Што б не здарылася, нават не думай пра перамотку. Гэта было проста выдатна, і я не хачу, каб ты ўсё сапсавала. Ой, добра, добра. Заключу дамову з прастора-часавым кантынуумам. Абяцаю, што б не здарылася, я не буду пераматваць. Абяцаю, што захаваю гэты момант для цябе.
Агучана суполкай Гаварун Бай. Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц. Аўтар перакладу Марыя Падаляк.